Гуляў на інтэрбаскеце, трапіў у мацнейшую лігу свету NBA. Гэта пра літоўца Мінгауса Кузьмінскаса. Ён гуляў тут на першых турнірах. Зараз сярод удзельнікаў у асноўным расійскія каманды. На іх фоне зборна Магілёва выглядае выдатна. Першыя сустрэчы пераможныя. Мне хацелася сюда паіграць, защитить свой клуб і паіграць з хорошымі камандамі. Две игры сыграны. Как впечатление от турнира? Команды неплохие. Мы хорошо играли. Будем надеяться, что оставшиеся игры пройдут так же. У своем возрасте Тимур один из талиновитых игроков Беларуси и мая шанс зарабить добрую карьеру баскетболиста. Як гэта атрымалася у інших магілёўчан? Андрей Агеенко, Денис Пастухов, Илья Попков, Артем Сикушенко. Все могилевские, все прошли этот турнир. Все до одного. Зараз Брэсфен рыхтуецца да стадыі плэй-оф чэмпіяната Беларусі, а 14-гадовых падлеткаў на інтэрбаскеце чакаюць заключныя гульні турніру. Яны пройдуць у чацвер. Больш падрабязна пра турнір інтэрбаскет глядзіце ў інфармацыйна-аналітычнай праграме «Днямі».